сітуацыю, там дзе вось адчула Божы провід і яго прысутнасць. І ведаеце, самае складанае аказалася гэта выбраць, таму што гэтых сітуацый вельмі шмат. Поэтому такі добры трохтомнік збярэцца. Ось, і падзялюся з вами такой самай цікавай. Я працавала в вельмі маленькай парафіі, і яна не мела зашмат грошаў, бо вельмі складана фінансавым пытаннях. Ось, а мы з дзецьмі рабілі сцэнку на Божае нараджэнне. Ну і вядома, што мне вельмі хацелася пашыць ім касцюм, каб яны былі там прыгожыя, каб гэтая праца, якую мы з ім зрабілі, таксама была ўзмоцнена вось іх знешнім выглядам. Ну, але справа ў тым, што грошаў няма, папрасіць у мяне няма дзе. І гэта былі тыя часы, не ведаеце, вы ўспомніце, гэта так 8 назад гэта было, можа, крыху больш. Толькі пачыналіся зніжкі ў крамах. І вось гэта быў той час, калі раз на паўгады на Емізе адбываліся зноў зніжкі. І шчыра кажучы, у кішэні ў мяне толькі грошы на праезд, больш нічога няма, але я была вельмі пераканана, што іншыя магчымасці ў мяне не будуць, і трэба ехаць цяпер. Я еду ў магазин, не маючы нічога з сабой, і ведаю, што Бог аб гэтым паклапоціцца. Прынамсі, так мы з ім дамаўляліся. Пакуль я ішла з дому да прыпынку, так, хвілін 10, прямо перад маімі нагамі ляжаць грошы. Я пайшла шукаць уладальнікаў гэтых грошаў. Нідзе нікога няма, ніводнай жывой душы. Ну і вырашыла, што ўсё ж такі гэта такі адказ Бога на мою малітву і на мою просьбу. Паехала ў краму, і на гэтым гісторыя не скончылася. Я нават не лічыла, колькі ў мяне грошаў. Цікавасць маёй асобы ў тым, што я ўвогуле не сябрую з матэматыкай. Для мяне штосьці палічыць, штосьці вылічыць, гэта ўвогуле не маё. Бог мне даў іншыя дары, але з гэтым так сапраўды вельмі скромна ў маёй асобе. Уявіце сабе, так? Мне, напрыклад, там трэба 1,70 м. Ну і трэба палічыць, колькі гэта ёсць на адной суме і колькі гэта ёсць са зніжкай. Ну гэта ўжо, шчыра кажучы, не на маёй магчымасці сядзець, там лічыць, думаць. Прыхожу на касу, кажу, колькі мне усяго патрэбна, просто кажу, вось гэтага 1,70 м, гэтага 50 сантиметров, гэтага 70. Ну, карацей, так кажу просто лічбы, што мне трэба. Вядома, што мне трэба будзе заплаціць за то, што мне адрежуць. Я до конца не ведаю, колькі у мяне грошаў, тому што я так не палічыла. І па выніку гісторыя скончылася тым, што калі я расплацілася за ўвесь матэрыял, выйшла капейка ў капейку, колькі я знайшла. Не больш, не менш. Гэта быў такі досвед давера да Бога, і ён заўсёды дапаможа. Дзякую яму за гэты вопыт, хачу з вамі падзяліцца гэтым і сказаць, што давяраць Богу гэта вельмі вялікая ласка, вельмі вялікая радасць.